Менск гатовы да вядзення перамоваў з суседзямі. Што стаіць за нечаканымі заявамі Мінабароны Беларусі? Чым заменяць Wildberries? Расійскай сетцы абмежавалі асартымент. Сын за бацьку. Нягледзячы на перамовы з ЗША, Эдуарду Бабарыку могуць падоўжыць турэмны тэрмін на 2 гады. Бліжэйшыя паўгадзіны гаспадарства чакае абмеркавання самых важных падзей чацвярга. Для вас працуе Олесь Залеўскі. Шчыра вітаю. І, калі вам бяспечна, заклікаю паставіць лайк нашай трансляцыі, каб больш беларусаў далучылася да нас. Паехалі. Беларусь міралюбівая ды гатовая да дыялогу і супрацы з Польшчаю, а таксама да працэсу перамоваў. Пра гэта нечакана заявілі ў Міністэрстве абароны Беларусі. У гэтым пытанні дзяржаўныя СМІ цытуюць начальніка дэпартаменту міжнароднай вайсковай супрацы Валерыя Равенку. Заява адбылася пасля лютаўскага правярання баявой гатовасці ўзброеных сілаў Беларусі. Няўжо Менск сапраўды сігналізуе, што гатовы выйсці з ізаляцыі ды пайсці на саступкі, прынамсі ў вонкавай палітыцы? Таксама Мінабароны прапанавала Польшчы абмяняцца інфармацыяй паміж краінамі і зрабіць узаемныя візіты дэлегацыі ўглыб на 80 кіламетраў, каб праінспектаваць вайсковыя аб'екты. Паводле Равенкі, Беларусь дзеля ўрэгулявання вострых пытанняў на сваіх межах даслала праз АБСЕ суседнім краінам Беларусі паведамленне пра гатовасць краіны ладзіць мерапрыемствы ў рэгіянальнай бяспецы. З намі на відэасувязі знаходзіцца кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Добрага дня, спадар Павел. Вітаю вас. Бадай вось тыдзень-паўтары таму мы толькі з вамі ў гэтай жа студыі абмяркоўвалі тое, што колькасць мігрантаў, якія штурмуюць польскую мяжу з беларускага боку, не змяншаецца, нават часам там павялічвалася ў студзені. А тут цяпер раптам такія гасцінныя, такія міралюбныя заявы не з боку міністра абароны, а ягонага памочніка, ці так намесніка, так кіраўнік дэпартамента. Ну але гэта і зразумела, бо колькі ўжо было жорсткіх заяваў з боку Хрэніна, міністра, і пра тое, што там збіваць самалёты без тармазоў НАТО, і пра тую ж самую ядзерную зброю. Як вы, як палітык, успрынялі сённяшнія заявы? Пабачылі нейкія змены ў палітыцы Менску і магчымасці для сябе? Для нас? Я разумею, што гэта перадусім тычыцца заявы з сувязі з плануемымі вучэннямі, вайсковымі вучэннямі «Захад-2025». І ў адпаведнасці з венскімі дакументамі 2011 года аб мерах умацавання даверу і бяспекі, Беларусь забавязана паінфармаваць партнёраў у рамках АБСЕ о правядзенні вучэнняў. Калі у гэтых вучэннях плануецца удзел больш за 13 тысяч вайсковых. І ў адпаведнасці з гэтымі дакументамі, наколькі я разумею, 10 лютага яшчэ міністр абароны Лукашэнкі па прозвішчы Хрэнін паінфармаваў, што адпаведная інфармацыя была накіраваная ў Вену. Гэта абавязак беларускага боку. З аднаго боку мы чуем, як вы кажаце, у двукосці міралюбівай заявы аб гатоўнасці запрасіць назіральнікаў, наглядальнікаў, таксама жаданне накіраваць сваіх наглядальнікаў углуб на 80 кіламетраў на тэрыторыю краін-суседзяў, членаў НАТО. Але давайте паспрабуем прааналізаваць, што адбывалася падчас папярэдніх вучэнняў. Папярэднія вучэнні «Захад-2021» былі праведзены, калі не памыляюся, дзесьці на пачатку верасня 2021 года. У гэтых вучэннях прымала ўдзел больш за 200 тысяч ваенных. І зараз Хрэнін яшчэ 10 студзеня заявіў, што ў вучэннях «Захад-2025» прыме ўдзел яшчэ больш вайсковых. Яны кажуць, што гэта будуць самыя буйныя вучэнні «Захад» за ўсю гісторыю. Што гэта азначае? Гэта азначае, што ў вучэннях будзе прымаць удзел больш за 200 тысяч ваенных расійскіх і беларускіх. Зноў жа такі, калі мы паглядзім на венскія дакументы 2011 года, то кожная краіна можа праводзіць вучэнні колькасцю больш за 40 тысяч ваенных не часцей, чым раз на 3 гады. Значыцца, усе сведчанні ёсць да таго, што сапраўды вялікая групоўка расійскай арміі і беларускіх ваенных можа прыняць удзел у вучэннях «Захад-2025». Гэта ўсё выклікае занепакоенасць і абсалютна абгрунтаваную занепакоенасць Украіны. Пра гэта кажа прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падчас Мюнхенскай канферэнцыі. Пра гэта таксама думаюць і кажуць заходнія партнёры.
пераговоры. Гэта ўсё пагроза. З чаго яна вынікае? Она вынікае з таго факту, што з тэрыторыі Беларусі ўжо была ажыццёўлена агрэсія. І гэта вынікае з таго, што гэта не проста беларускія вучэнні, гэта беларуска-расійскія вучэнні. Мінулы раз, калі мы паглядзім на 2021 год, было задзейнічана 10 полігонаў на тэрыторыі Расіі, 4 полігоны на тэрыторыі Беларусі. Быў задзейнічаны Калінінград, была задзейнічана Балтыка. І уявіце сабе, вось шмат дыскусій, ці магчыма удар, напрыклад, па Сувальскаму калідору у бок Калінінграда. І вось у Калінінградзе адбываюцца вучэнні, туды прыплываюць вайсковыя караблі з Сірыі, расійскія, групоўка ўзмацняецца ў Калінінградзе, ўзмацняецца на тэрыторыі Беларусі, пагроза рэальная ўзнікае. Таму словам можна верыць сколькі заўгодна, але трэба глядзець на факты, на канкрэтныя факты, а мы гэта пабачым, я думаю, бліжэйшым месяцам. Ну, калі вяртаючыся да слова, пакуль толькі мы іх маем на сённяшні дзень, так все-таки іх было вельмі шмат. Больш, чым у 21 годзе, напрыканцы 21 года, калі вось гэтае абвастрэнне паміж Украінай, Захадам, Расіяй, так, яно так нарастала, сапраўды вагаліся, будзе, не будзе ўварвання з боку Расіі ва Ўкраіну, то цяпер, магчыма, можа, акурат афіцыйны Менск такімі словамі міралюбнымі і запрашэннямі заходніх, так, назіральнікаў, экспертаў Беларусь, можа, і хоча сябе перастрахаваць, так, і просіць пэўнай падтрымкі, дапамогу з боку вось міжнароднай супольнасці ў тым, каб гэтым разам гэтыя вучэнні не неслі такой пагрозы, так, і не абярнуліся тым, як мінулым разам, што пашлі штурмаваць Кіеў у выніку расійскія войскі пасля вучэнняў. Можа, гэта і ёсць вось такі спроба Лукашэнкі трошкі атрымаць манёвр, так, і каб хоць кантроль, калі не ён можа кантраляваць гэтае вучэнне, то прынамсі міжнародная супольнасць магла бачыць гэта. Давайте падзелім. Ёсць вучэнні «Захад», і вучэнні «Захад-2021» праходзілі ў верасні, і былі вучэнні «Саюзная рашучасць», якія адбываліся напрыканцы 2021 года, на пачатку 2022 года. Калі мы кажам пра вучэнні «Захад», то мінулы раз таксама Міністэрства абароны інфармавала АБСЕ о правядзенні гэтых вучэнняў, вельмі буйных і магутных, больш за 200 000 вайсковых. І зараз яны кажуць, што вучэнні будуць нават больш, чым былі ў 2021 годзе. Калі мы кажам пра саюзную рашучасць, якія скончыліся агрэсіяй з тэрыторыі Беларусі, то тады пастаяннае прадстаўніцтва Беларусі пры АБСЕ яшчэ 16 лютага паведамляла аб тым, што мы не будзем інфармаваць аб колькасці ваенных, якія прымаюць удзел у гэтых вучэннях, таму што яны не перавышаюць ліміты, усталяваныя Венскім дакументам 2011 года аб мерах умацавання даверу і бяспекі. І пазней фактычна яны схлусілі, была сфарміравана групоўка пададзеных украінскіх вайсковых, 70 000 расійскіх ваенных, якая атакавала з тэрыторыі Беларусі Украіну. Зараз нібы яны праяўляюць адкрытасць, але давайце зноў жа такі зразумеем вельмі важны фактор. Гэта не Лукашенко інфармуе АБСЕ, гэта не міністр Хрэнін інфармуе АБСЕ, гэта рускія інфармуюць АБСЕ, бо вучэнні сумесныя, беларускі і расійскі. І тут самастойнасць Лукашэнкі і яго рэжыму блізка нулю, бо ініцыятыва гэтых вучэнняў належыць Расійскай Федэрацыі. Праводзіць гэтыя вучэнні будуць сумесна з Расійскай Федэрацыяй. І гэта па загаду Расійскай Федэрацыі Лукашенко інфармуе АБСЕ. Калі яны патрабуюць доступу да тэрыторыі краін НАТО, Польша, Літва і Латвія углуб на 80 кіламетраў, я лічу, што гэта проста выведка на мясцовасці, каб выехаць на месца і паглядзець, якія вайсковыя адзінкі сфармаваны на тэрыторыі Польшы, Літвы і Латвіі. Гэта таксама важная інфармацыя для прагназавання, планавання магчымых і агрэсіўных дзеянняў. Бо даверу, на жаль, няма. Дакумент называецца «Пра меры даверы і бяспекі», але з улікам таго, што Лукашенко быў хаўруснікам і застаецца хаўруснікам у агрэсіі Расіі супраць Украіны, пра якой давер можа казаць. Яны спрабуюць прапагандысцкі перакінуць адказнасць на Захад. Мы хочам паглядзець, што за дывізіі фармуе Польша на мяжы з Беларусю. Но ніколі ні Польша, ні Літва, ні Латвія не заяўляла ніякіх агрэсіўных планаў у адносінах да суседзяў. Гэтыя заявы былі толькі з вуснаў Масквы і з вуснаў Мінска. І не толькі заявы, канкрэтныя дзеянні, агрэсія супраць Украіны і гібрыдная вайна
з выкарыстаннем нелегальных мігрантаў супраць Польшы, Літвы і Латвіі. Ці можам мы сказаць, што заходнія суседзі штосьці накшталт блізка ці нават увогуле падобнае рабілі ў адносінах да Беларусі ці Расійскай Федэрацыі? Не. Таму і даверу да іх няма. Разумееце, таму і гэтая прапанова давайте мы ўзаемна абмяняемся наглядальнікамі можа мець пад сабой і прычыну выведка на мясцовасці. Так, гэта лагічна, это таксама чыталася ў гэтай заяве, але ў тым ліку гэтая заява канкрэтныя словы змяшчала пра працэс перамоваў, да якога мы гатовыя. Так, это той же кіраўнік дэпартамента Міністэрства абароны. І таксама мы ведаем, што цяпер акурат дэлегацыя афіцыйная Менску прысутнічае ці мае прысутнічаць на паседжанні ПАСЕ АБСЕ. Так, і гэта таксама стварае пэўную, не сказаў бы, што дае паветра, там манёвр, нейкую прастору для афіцыйнага Менска, але нейкія магчымасці дае. Як вы думаеце, это сапраўды магчымасці для Масквы? Ці Менск хоча акурат гэтымі крокамі і знайсці для сябе нейкую прастору, каб яе заняць перад магчымымі гэтымі перамовамі цэлым па рэгіёне? Калі так, то які сцэнар ці якая задача можа стаяць перад Менскам перад гэтымі перамовамі глобальнымі, назовем так, калі вы называеце факты, то давайте з гэтых фактаў не рабіць высновы, якія не могуць базавацца на гэтых фактах. Удзел палаткі беларускай у паседжаннях парламенцкай асамблеі АБСЕ заўсёды быў. І нічога новага ў гэтым няма. Тое, што яны паедуць у Вену і будуць прымаць удзел у паседжанні парламенцкай асамблеі АБСЕ. Да гэтага ездзіў Андрэй Савіных, якога я добра ведаю, былы старшыня камісіі па міжнароднай палітыкі амбасадар у Турцыі. Зараз прыязджае Рачкоў, якога я вельмі добра таксама ведаю, былога амбасадара. І гэтыя дэлегацыі ездзілі заўсёды. Таму гэта не з'яўляецца штосьці накшталт новага адкрыцця, новай прапановы. Гэта было, ёсць, і на жаль будзе, бо Беларусь з'яўляецца членам АБСЕ у выглядзе рэжыму Лукашэнкі. Што тычыцца гэтых дзеянняў, гэтых заяваў, ніколі Лукашенко не зробіць нічога сёння ў ваеннай і знешнепалітычна-ваеннай сферы без узгаднення з Расійскай Федэрацыяй. І ў гэтыя прапановы, якія агучвае дырэктар дэпартамента інфармацыі, там памочнік міністра Хрэніна, гэта ўсё заявы абсалютна слова ў слова узгодненыя з Крамлём, бо гэта тычыцца рускіх ваенных на тэрыторыі Беларусі, гэта тычыцца расійскіх, калі хочаце, вайсковых вучэнняў на тэрыторыі Беларусі. І гэта звязана з тым, што Лукашенко ідзе ў фарватары знешняй палітыкі Расіі. Калі адбылася тэлефонная размова Трампа з Пуціным, калі ў Эр-Рыядзе адбыліся перамовы расійска-амерыканскай дэлегацыі, толькі гэта адчыняе магчымасць Лукашенку, яго прадстаўнікам рабіць гэтай заявы. Але яны абсалютна слова ў слова узгоднены з Саўбезам Расійскай Федэрацыі, з Міністэрствам абароны Расійскай Федэрацыі і з МЗСам Расійскай Федэрацыі. Тут няма самастойнасці. Лукашенко стварыў такой статус свой сам. Ён хаўруснік Расіі, ён падпарадкаваны Расіі, ён выконвае тое, што яму кажуць у Крамлі. Я хацеў бы все-таки зразумець яшчэ не ведаю, ці падчас цяперашняй размовы, так, у межах гэтай тэмы, але ідэальны сцэнар для Лукашэнкі, і Хрэніна міністра, і тых сёння сілавікоў, якія атрымалі пагоны генеральскія з рук Лукашэнкі, куратары справаў Ціханоўскага, Статкевіча і каардынацыйнай рады крымінальных. Якое іх бачанне ідэальнага, скажем так, развязання ідэальных перамоваў з вынікам цяпер, которые распачаліся, і мы тую рамку ўжо больш-менш уяўляем, як это будзе адбывацца. Лукашенко, конечно, зацікаўлены ў паразе Украіны, бо Лукашенко з'яўляецца ворагам Украіны і ворагам украінскага народа. Бо як інакш яго можна ацэньваць, як персанаж, які падтрымаў агрэсію супраць суседняй дзяржавы і дружалюбнага да нас народу, з якім у нас ніколі не было ніякіх канфліктаў, ні тэрытарыяльных, ні ваенных, ні ментальных, ні гістарычных, ні культурных, ні адукацыйных, ніякіх не было. Таму гэты чалавек зацікаўлены ў паразе Украіны. Гэта стабілізуе сітуацыю. З іншага боку, конечно, гэта стварае
дадатковыя пагрозы для самого рэжыму Лукашэнкі. Бо ён, як шмат экспертаў, лічыць, застаецца сам-насам з расійскім рэжымам, які, завяршыўшы свае актыўныя дзеянні ва ўкраіне, можа перакінуць сваю увагу на рэжым Лукашэнкі. Але да таго часу, пакуль Лукашенко будзе выконваць волю Крамля, да гэтага часу ён будзе захоўваць пасаду адміністратара Беларусі. Бо у іншым гэтую свае дзеянні ён будзе абсалютна дубляваць ці выконваць тое, што будзе ісці з Крамля, з Масквы, у знешняй палітыцы і ў ваеннай палітыцы. З іншага боку, на жаль, я песіміст. Я не лічу, што бліжэйшым часам нават перамір'е зможа стварыць стабільную сітуацыю у вайне, якую ініцыявала Расія пры падтрымцы Лукашэнка ў адносінах да Ўкраіны. Бо гэта будзе несправедлівы мір, а калі ён несправедлівы, ён не будзе устойлівым. Толькі справедлівы мір ва ўкраіне можа стварыць устойлівую сітуацыю, адносна устойлівую сітуацыю рэгіянальнай бяспецы. Дзякуй вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, быў з намі на відэасувязі. А мы пераходзім да іншых важных тэм. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю запатрабавала ў маркетплейсу Wildberries прыбраць з асартыменту тавары, зробленыя ў так званых недружалюбных краінах. Ідзецца пра парфуму ды касметыку, але канкрэтных забароненых тавараў не называюць. Паводле звестак Еўразійскага банку развіцця на Wildberries і Озон у Беларусі прыпадае больш за 40% рынку онлайн-гандлю. Якія тавары знікнуць з продажу і каго бароняць улады такім чынам? Дзяржпрадпрыемствы, беларускія сеткі ці агулам эканоміку ад уплыву расейскай? Гэтае пытанне неўзабаве абмяркуем з эканамічным аглядальнікам Александром Кныровічам. А пакуль коратка пра іншыя падзеі дня. У Ваўкавыску чарговы суд над Эдуардам Бабарыкам, кіраўніком выбарчага штабу ягонага бацькі, банкіра і мецэната Віктара Бабарыкі. Эдуарда паўторна абвінавацілі ў нібыта непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Яму пагражае яшчэ дадаткова да 2 гадоў зняволення да ўжо прызначаных 10. За кратамі палітвязня ўтрымліваюць з чэрвеня 2020-го. Супольныя з Расіяй вучэнні «Захад-2025» пройдуць у сярэдзіне верасня. Паводле памочніка міністра абароны Беларусі Валерыя Равенкі, удзел у іх возьмуць больш за 13 000 вайскоўцаў. Цяпер выпрацоўваецца пазіцыя наконт запрашэння дзяржаваў АБСЕ на гэтыя вучэнні, заявіў чыноўнік. У 2022 годзе пасля такіх супольных вучэнняў Расія ажыццявіла ўварванне ва ўкраіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Большасць жыхароў беларускіх гарадоў супраць далейшай русіфікацыі. Такую выснову з праведзенага ў снежні даследавання робяць незалежныя сацыёлагі Філіп Беканаў і Канстанцін Несцяровіч. У апытанні на онлайн-платформах удзельнічалі 800 гарадскіх жыхароў. Траціна апытаных выступае за пашырэнне выкарыстання беларускай мовы ў дашкольнай ды школьнай адукацыі і вонкавай рэкламе. Чвэрць у медыях, палітыцы і дзяржаўным кіраванні, а таксама ў кнігавыдавецтве і шоу-бізнесе. Больш як палова паступленняў у дзяржаўны бюджэт Беларусі была ад недзяржаўнага сектару. Паводле Міністэрства падаткаў і збораў летась прыватнікі заплацілі 50,5 мільярда рублёў падаткаў. Агульны аб'ём сабраных сродкаў атрымаўся на 1,5% большы за планаваны. Пры гэтым колькасць прыватнага бізнесу ў краіне змяншаецца. На пачатак мінулага года індывідуальных прадпрымальнікаў стала на 10 000 менш, чым годам раней. Адкуль такія паказнікі? Тым часам больш за $1 мільён лішак з леташняга бюджэту, не выключана, што таксама і падаткі прыватнікаў, Менскі гарвыканкам пастанавіў накіраваць на пабудову 6 таварна-малочных фермаў у розных рэгіёнах краіны. Цяпер у Беларусі будуецца 10 малочна-таварных комплексаў. Паводле дакументаў, атрыманых Белполам, станам на канец кастрычніка зацверджаны план будовы ды рэканструкцыі выканалі менш як на палову, а таму грошы замест патрэбаў для менчукоў пойдуць на сельскую гаспадарку. Ці вернецца інвестыцыя? Так, трошки набегла пытанняў чалавечай, так, назовем это так, эканомікі, блізкіх пытанняў да людзей, і адказы на іх, спадзяюся, мы пачуем ад Александра Кныровіча. Прывітанне, спадар Александр, аўтар эканамічнай праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Перш чым да Wildberries, так, мы пяройдзем да самай, бадай, хайпавай тэмы апошніх дзён, і вось гэтая агулам інфармацыя пра тое, што ад прыватнікаў падаткаў у Беларусі больш паступае ў дзяржаўны бюджэт, так, чым ад дзяржаўных арганізацый. В прынцыпе, гэта інфармацыя не так новая. За
апошнія гады, нават да 2020 года. Але яна дзіўнай падаецца ў кантэксце, што больш за 10 тысяч іпешнікаў наогул былі ліквідаваныя. Так, многія кампаніі пакінулі Беларусь, многія фірмы таксама зачыніліся праз санкцыі і ізаляцыю. Адкуль такія лічбы? Ну, гэта, як вы уже адзначылі, гэта нармальныя лічбы, гэта цалкам натуральныя лічбы. Калі мы паглядзім на структуру беларускай эканомікі, то прыватны бізнес займае ўжо палову нашага ВУП, і таму зразумела, што ён займае і ў падатках таксама палову ВУП. Ведаеце, прыватны бізнес – гэта такая істота, якая жыве не гледзячы ні на што. І ў тым ліку, калі мы бачым скарачэнне колькасці індывідуальных прадпрымальнікаў з 273 тысяч до 230 тысяч, гэта значнае скарачэнне, але яно кампенсуецца актыўнасцю іншых сектароў прыватнага бізнеса, таму ў гэтым няма нічога незвычайнага. Але бы я звярнуў бы увагу на тое, што так, падаткаў прыватны бізнес плаціць больш, але ён не атрымлівае з бюджэта і дзесятай колькасці тых грошай, якую атрымліваюць дзяржаўныя прадпрыемствы. То бок у нас атрымліваецца, што прыватны бізнес зарабляе грошы, а дзяржаўны бізнес іх марнуе. Вось такая супраца. Ну і атрымліваецца, што прыватны бізнес адаптаваўся да і санкцый, да ізаляцыі, і да там нават тых палітычных рэпрэсій, так, да гэтага фона, і знаходзіць шляхі для гандлю, экспарту, імпарту, хаця мы ж ведаем таксама, і былі праблемы з цэнаўтварэннем, так, дзяржаўнае рэгуляванне. Што гэта за нішы, якім чынам даў рады бізнес вось за мінулы год, як вы думаеце? Сама сутнасць прадпрымальніцкая, яна існуе і ў гэтым і сам сэнс, каб знаходзіць нейкія шляхі, нейкія напрамкі ў такіх вельмі хутка мяняючыхся умовах. Таму я падкрэслю, што гэта няма нічога незвычайнага. Беларускі бізнес 30 гадоў трэніравалі, каб ён быў такі гатовы да і вось гэтых наступных санкцыяў, ціска ў выглядзе гэтых самых кантролю за коштамі і так далей. У гэтым няма нічога незвычайнага, таму гэта людзі, якія працуюць штодзённа на карысць Беларусі, і, канешне, пра іх не гаворыць ні ў беларускам тэлебачанні, пра іх не пішуць «Беларусь сёння», пра іх не гаворыць, напрыклад, прапагандыст ТУР, не ўзгадвае, але менавіта на іх і ўсё трымаецца. Мы не можам казаць аб тым, што ёсць нейкі адзін такі, ведаеце, нейкі прыём, якім скарыстаўся прыватны бізнес. Нет, гэта штодзённа пошук новых выхадаў, новых такіх шляхоў развіцця у вельмі такой неспрыяльнай атмасферы сённяшняй Беларусі. Ну так, вы кажаце, што вось іх не паказваюць па дзяржаўным тэлебачанні, так, беларускіх бізнесоўцаў, ну а вось учора паказалі, але найбольш паказвалі кіраўніцу Wildberries, так, якая таксама была на сустрэчы з Александром Лукашэнкам. Пэўна, у вашай праграме будзе куча пра гэтага цікавага. Моцна глыбока мы туды пагружацца не будзем, але вось канкрэтна пра Wildberries я паглядзеў, што адначасова з той крытыкай, которая гучала, таксама і март было міністэрства гандлю, калі хто не ведае з аўдыторыі, выкаціла такую інфармацыю, што вось у краіне, у Беларусі 2000 пунктаў выдачы заказаў гэтай арганізацыі, але кожны год тысячи проста скаргаў прыходзілі ад беларускіх грамадзян. У 22-м годзе паступіла 1500 зваротаў, у 23-м 2000, у 24-м 1000, ужо менш, так, чым у папярэднім годзе. І на сённяшні дзень 100 такіх скаргаў. Што хочуць улады, якім чынам хочуць нармалізаваць Wildberries, тому што мы бачым, і таксама наезд быў з дронамі. Яны ўвайшлі на рынок, але камусьці не пасуюць. Які план уладаў адносна гэтай буйной сеткі, на вашу думку? На мою думку, яны плануюць дазволіць развівацца Wildberries, але робяць усё, каб Тацьяна, раней Бакальчук, цяпер уже зноў Кім, каб яна разумела, ад каго залежыць яе бізнес у Беларусі. Каб яна хадзіла такім же самым строем, і тое, што мы назіралі яе вельмі дзіўным выглядзе. Чалавек, які знаходіцца ў топе, ну, на першае месца сярод жанчын у топе расійскага Forbes, сядзіць побач з чыноўнікамі, вельмі дзіўна выглядае. Вось тое, што мы назіралі гэтую карцінку, і азначае, што ёй гавораць аб тым, што ты такая ж, як любы іншы беларускі індывідуальны прадпрымальнік, напрыклад, ці как бы іншы, ну, прадпрымальнік, які мае сваю вытворчасць, колькі там людзей у яго працуе, што ты такая ж самая, як і ўсе они.
не дай бажа тебе неяк выдзеліцца з гэтага шэрагу, твой бізнес будзе абавязкова пад дзяржаўным кантролем. Мы бачым, што Тацьяна з гэтым цалкам пагадзілася гуляць в гэтую гульню, але для мяне асабіста было вельмі, ведаеце, так смешна назіраць, як чалавек, у якога капітал 7 мільярдаў долараў, сидзіць побач з людзьмі, ну, калі прасумаваць все прыбыткі, все то, што ёсць маёмасці у беларускіх чыноўнікаў і ўсіх прадпрымальнікаў, якія сидзелі побач з ней, ну, конечно, не ўлічваць Лукашэнкі, то іх не будзе і 1/10 часткі, ну, яе магутнасці, яе фінансавых сродкаў, но тым не менш яна сидзіць побач і выглядае так, што, ну, яшчэ трохі яна таксама апусціць вочы долу, таксама будзе записываць нешта алоўкам у блакнотик і будзе ўскакиваць побач з Качанавай, калі будуць называць яе імя. Вось такія умовы бізнесу ў Беларусі, і Wildberries, ну, намагаюцца так выраўняць разам з усімі беларускімі прадпрымальнікамі. Ну, што ж вы так ужо кажаце, што няма ў нас таких бізнесоўцаў багатых. Вось сёння акурат была навіна, можа, бачылі пра тое, што за лядоўняй знайшлі $1 000 000 у гомельскага бізнесоўца Антоненка. Магу памыліцца з прозвішчам, так? Але, аказваецца, ёсць і такое, проста схаванае, прыхаванае. Так, калі казаць пра Wildberries, ну... Калі мы з вами палічым 7 мільярдаў на 1 мільён, то трэба 7 000 такіх лядовін, каб параўняцца з Тацьянай. І канапаў Ціхановскага, да. Да. Калі казаць пра Wildberries, Озон 40% рынку трымаюць, так, тут уже з'явіліся розныя меркаванні, што хочуць эту долю расійскіх сетак трошкі зменшыць, так, коштам, магчыма, новых гульцоў выхада. Чаму, на вашу думку, в прынцыпе, беларускія гульцы не могуць вытрымліваць такой канкурэнцыі? Ну, таму што гэта буйны бізнес. Гэта бізнес на такія грошы, на такія тэхналогіі, якія зараз няма цалкам у Беларусі. Но мы памятаем, што у нас ёсць 21 век, што ёсць іншыя гульцы, Озбай, і тым не менш яны не змаглі за той час, які ў них быў, для самастойнага развіцця ў Беларусі выйсці на такія аб'ёмы, каб канкураваць з буйнымі расійскімі сеткамі. Гэта адбылося не таму, што ім хто-то не даваў развіцця, но такія умовы. У нас суадносіны рынка Беларусі з России прыкладна 1 к 30, 1 к 15 гэта суадносіны насельніцтва, і 1 к 2 гэта суадносіны, ведаеце, такой прадпрымальніцкай актыўнасці, наяўнасці грошай і так далей. Таму просто, ну, наўпрост не выраслі, не паспелі. І калі мы кажам пра інтарэсы менавіта спажыўцоў, інтарэсы пакупнікоў, то, канешне, трэба, каб был узровень канкурэнцыі паміж Wildberries, магчыма, Озоном, но трэба дапусціць на рынок і іншых гульцоў, таких як Alibaba ці Amazon, ці іншыя захадныя гульцы, каб яны канкуравалі паміж сабой, і толькі тады спажывец будзе ў выйгрышы. Ну, пакуль яны не дружалюбныя, хаця сёння вот мы толькі што абмяркоўвалі з Павлом Латушка заяву Міністэрства абароны, што мы цяпер ужо з усімі будзем сябраваць. Ну, пабачым так, як нам будзе. У нас яшчэ ёсць одно пытанне бонуснае, вось, звязанае з тым, як Менгарывыканкам вырашыў, куды інвеставаць лішкі ад мінулага года, бюджэтная 3,6 мільёна рублёў, больш за $1 мільён. Зноўку у нас эта лічба гучыць, яны накіравалі на пабудову не ў Менску, а ў іншых рэгіёнах краіны 6 малочна-таварных, так, комплексаў, фермаў, іншымі словамі. На вашу думку, гэта вось тое, што варта цяпер інвеставаць беларусам в малако, інвестыцыя вернецца? Бо за гэтыя грошы, я дапускаю, у Менску можна было пабудаваць шмат ці зрабіць для грамадзянаў файнага. Ведаеце, калі б мэра горада Мінску выбіралі грамадзяне, самі жыхары Менску, то, напэўна, такога не адбылося. Напэўна, у яго было пытанне, чаму мы павінны гэты мільён кудысьці ў іншыя рэгіёны аддаваць. У нас малака у Беларусі, ну, як кажа заўсёды Лукашенко, астатнія чыноўнікі, 2,5 раза больш, чым нам патрэбна. Напэўна, гэта не вельмі ўжо перспектыўны напрамак развіцця, і, напэўна, гэтыя грошы маглі быць выдаткаваны на нейкія праекты ўнутры Мінска і на карысць Менска. Таму для мяне зразумела, што гэта цалкам такая дзяржаўная номенклатурная інвестыцыя, якая не мае пад сабой падстаў, ну, не мае сэнсу, не мае мэтаў зарабіць грошы і неяк зрабіць лепей, ну, для менчукоў. Мы разумеем, што гэта так, што гэта номенклатурныя гульні і не болей за тое. Но падкрэслю, калі жыхары Менска будуць самі абіраць себе мэра, то такіх прыкладаў, такіх інвестыцый, напэўна, не будзе.
Так, ну а глядачі могуць у каментарах выказваць свае меркаванні на нашым YouTube пра тое, куды б гэтыя грошы варта было накіраваць. Дзякуй вялікі за размову. Александр Кнырович, аўтар эканамічнай праграмы «Атмасфера», быў з намі на відэасувязі. Мы пераходзім да іншых тэмаў. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А таксама не забывайцеся зазіраць і на нашу інтэрнэт-старонку biosat.eu. Мае калегі з праграмы онлайн падрыхтавалі агляд найцікавейшых матэрыялаў з сацыяльных сетак. Як выглядаў Менск 100 гадоў таму? Цяпер гэта можна ўбачыць не толькі на старых фотаздымках, але і ў руху. Дзякуючы сучасным тэхналогіям, дызайнер Яўген Юшкін стварыў відэо, у якім ажыўляе архіўныя выявы сталіцы. Выкарыстоўваючы штучны інтэлект і моушн-дызайн, ён пераўтварыў старыя фотаздымкі ў дынамічнае падарожжа ў мінулае. Відэа шукайце на старонцы Белсату ў Фейсбуку. Сорокачатырохгадовы былы следчы паліцыі штату Нью-Йорк пераўтварыў сваё хобі ў выратавальную місію. Усяго за год ён з дапамогай дронаў з цеплавізарам знайшоў і вярнуў дадому больш за 40 згубленых гадаванцаў. Відэа глядзіце на Facebook старонцы Белсату. Добрая ідэя для занятку былых сілавікоў на пенсіі. Праўда, у Беларусі дроны забароненыя, прынамсі пакуль. 104-гадовая амерыканка Ларэта з Нью-Йорку выканала сваю даўнюю мару – апынуцца ў турме. Але не як злачынца, а як ганаровая госця. Жанчына даўно марыла пабачыць турму знутры і нарэшце змагла скрэсліць гэты пункт са спісу жаданняў. Нечаканы сюрпрыз падрыхтавалі ейныя пляменніцы. Яны згадзілі святкаванне ў офісе шэрыфа, пасля чаго імянінніцу чакала экскурсія па вязніцы. Жанчына з цікавасцю размаўляла з ахоўнікамі, гуляла са службовым сабакам і нават памерала кайданкі. Усё ўпершыню ў жыцці. Ларэта засталася ў захапленні, а на пытанне пра сакрэт даўгалецця яна адказала коратка і з гумарам. Цытата: «Не лезьце ў сваю справу». Падрабязней на старонцы Белсату ў Фейсбуку. На гэтым у мяне ўсё. Калі вам бяспечна, калі ласка, падтрымайце нас лайкам ці каментаром. Зычу спадарству ўдалага вечара і беражыце сябе.